Першае зерне пачалі прымаць хлебапрыёмныя пункты Магілёўшчыны. Калі распачнецца самая напружаная пара, прымаць збожжа будуць кругласутачна. Па словах спецыялістаў, першая пшаніца прыйшла даволі добрай якасці, ды і ўвогуле сёлета тут чакаюць добры ўраджай. На прадпрыемстве Магілёў хлебапрадукт самай раніцы святочна. Тут сустракаюць першае зерне і па добрай традыцыі скараваем. Откуда вы везете зерно? У АО «Володарский» Быховского района. Прямо с поля, с под комбайном загрузили, привезли сюда. Сейчас в лабораторию посмотрят на влажность, ну и дальше на элеватор. Сёлета уборка пачалася на 2 тыдні пазней з-за надвор'я, таму зараз стаіць сур'ёзная задача паспець нарыхтаваць збожжа ў сціслыя тэрміны. Дарэчы, сёлетні дзяржзаказ гэта больш за 150 тысяч тонн. Яго плануюць выканаць безумоўна. І, канешне ж, на прадпрыемстве плануюць закласці яшчэ каля 400 тысяч тонн зерня ў засекі сваіх камбінатаў. Работа предстоит круглосуточно. Аттестованы 10 визировочных лабораторий. Также существует центральное управление перевозками, где люди работают в круглосуточном режиме, а также элеваторы. По словам специалистов, только за один день плануется промать больше за 30 машин. У самый напруженный период и 2-3 сотни бывает. Сёлетний урожай пшеницы радует, кажут у лаборатории. Поступила первая машина пшеницы. На вид она хорошая, выровненная, крупная, средней сухости. По цвету видно, что и клейковина будет, скорее всего, на продовольственное зерно. На прадпрыемстве запэўніваюць, што гатовыя да прыёмкі вялікага ўраджаю. Працаваць будуць 3 галоўныя прыёмныя пункты ў Клімышах, Магілёве і Бабруйску, а яшчэ 7 вытворчых участкаў. Алена Мельшанкова, Александр Тарасаў, навіны рэгіёна.